Нагодай для візіту стаў міжнародны фестываль ёгі ў Брэсце. Мерапрыемства мае пераважна культурна-аздараўленчую накіраванасць. Аднак на сустрэчы з брэсцкай адміністрацыяй закраналіся сур'ёзныя эканамічныя пытанні. Брэст і Брэсцкая вобласць, у адрозненне ад Мінска, пакуль малавядомы для бізнесменаў з Індыі рэгіён. Таму важна актыўна знаёміць індыйскі бок з яго магчымасцямі. Я лічу, што вельмі важна, каб у Брэст прыязджала больш індыйскіх бізнесменаў і турыстаў. Акрамя таго, многія турысты маюць свае бізнес-інтарэсы. І калі будуць усталяваныя асабістыя кантакты паміж людзьмі, тады Брэст трапіць пад увагу індыйскай бізнес-супольнасці. Прапанаваць Брэст можа нямала. Тут дзейнічае свабодная эканамічная зона з ільготным падатковым рэжымам. Акрамя таго, Брэст – гэта буйны лагістычны цэнтр, свайго кшталту вароты ў Еўропу. Пакуль што тавараабарот паміж Брэстам і Індыяй за першыя 4 месяцы гэтага года склаў каля 8 мільёнаў долараў. Але імпарт з Індыі істотна пераважае. Гэта збольшага прадукты харчавання, рыба і ракападобныя. Таму вельмі важна дасягнуць балансу ў гандлёвых адносінах. Прежде всего мы можем предложить те наши площадки под создание совместных производств с индийским капиталом. Это, конечно, фармацевтика прежде всего. Это компьютерные технологии. Но я бы хотел сказать, что первый шаг все-таки является проникновение индийской культуры. Как мне кажется, это самое важное. Сёлетні фестываль можа стаць пачаткам трывалых кантактаў паміж Брэстам і Індыяй. Тым больш беларусы і брастаўчане ў прыватнасці цікавяцца не толькі ёгай, адзначыла Кірці Чордзя, культурны пасол гэтай краіны ў нашай рэспубліцы. За апошнія паўгода я заўважыла, што многія таксама цікавяцца традыцыйнымі індыйскімі танцамі, а таксама танцамі Балівуда. І, вядома ж, індыйскай музыкай. Людзі вывучаюць іх, займаюцца танцамі і музыкай самі, і гэта выдатна. Разглядалася таксама магчымасць правядзення ў Брэсце фестывалю індыйскага кіно. Па выніках сустрэчы прадстаўніцы Індыі атрымалі сімвалічныя падарункі ад кіраўніцтва горада, а таксама афіцыйнае запрашэнне на святкаванне тысячагоддзя Брэста. Валянцін Бойка, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія Брэст.